Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Сёння мы працягнем наше абмеркаванне з вельмі ганаровым госцем з Германіі з намі на сувязі. Гісторык, навуковы супрацоўнік Інстытута еўрапейскай этналогіі Берлінскага універсітэта імя Гумбольда, доктор Александр Фридман. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер. Дзякуй за запрашэнне. Дзякуй, што адгукнуліся. Тэмай нашай сённяшняй размовы стане такі беларуска-нямецкі, я не ведаю, канфлікт, не канфлікт, ці можна гэта назваць, тым не менш тое, што зараз адбываецца паміж нашымі краінамі. І звязана найперш гэта з заявай, якую падалі 4 зараз вот я дакладна 4 нямецкія адвакаты ад імя дзесяткі беларусаў падалі заяву ў пракуратуру Германіі аб здзяйсненні злачынстваў супраць чалавечнасці Александром Лукашенком. Наколькі гэта такая з'ява нармальная для нямецкай юрыспрудэнцыі і як у Германіі нямецкае грамадства адрэагавала на гэтую навіну? Справа гэта, зразумела, экстраардынарная. Такія падзеі адбываюцца не кожны дзень, і тут трэба ўлічваць, што гаворка ідзе пра чалавека, які знаходзіцца ва ўладзе ў еўрапейскай краіне. Так бы мовіць, сітуацыя сапраўды надзвычайная, і таму пра гэты выпадак паведамлялі, пра гэта паведамлялася шмат. Это было ў розных нямецкіх навінах, у прэсе, у інтэрнэце, тэлебачанне, радыё і гэтак далей. У гэты дзень, калі адбылася гэта заява адвакатаў, тэма сапраўды прысутнічала, яе каментавалі і самі адвакаты і іншыя асобы. І якія каментары былі найперш, што навошта вы ў гэта ўвязаліся, чаго вы даб'ецеся, ці правільна зрабілі, якая галоўная думка была? Каментары былі досыць пазітыўныя ў тым сэнсе, што гэта дало нямецкай грамадскасці, нямецкай прэсе яшчэ адну магчымасць, яшчэ адзін повод звярнуцца да беларускага пытання. Сапраўды, апошнім часам гэтае пытанне, яно увогуле не ўзнікла, і беларускае пытанне, яно прысутнічае ў нямецкім дыскурсе, але не так гучна, як гэта было ў мінулым годзе. А пасля таго, як адбылася гэта заява, і тут жа яшчэ ідзе далей, тут былі і выступалі тыя людзі, якія абвінавачваюць Лукашэнку і распавядалі пра свае гісторыі. Гэта такі досыць моцны інфаповад. І вось калі я назіраю апошні тыдзень і гэты тыдзень, гэтая тэма, яна сапраўды прысутнічае, і гэта яшчэ раз нагадала і нямецкаму грамадству, і нямецкай прэсе пра тое, што якія падзеі адбываюцца ў Беларусі. Пра Беларусь сталі гаварыць больш. Гэта сапраўды так. Іншае пытанне, канешне, што будзе з гэтай гісторыяй? Давайте до гэтага, можа быць, крыху пазней, хоць я разумею, што вы ўсё ж таки не юрыст, але тым не менш вы ўзгадалі пра тое, што выступалі, давалі каментары і тыя людзі, ад імя якіх адвакаты падалі гэтую заяву. Тыя людзі, якія былі катаваныя, якія здзекі, якія перажылі і гэтак далей. Іх аповеды. Наколькі ўсё ж таки іх цытавалі гісторыі нямецкія СМІ і як нямецкае грамадства рэагавала на тое, што расказвалі беларусы? Калі мы возьмем тых людзей, якія сапраўды цікавіліся беларускім пытаннем, то для тых, хто увогуле цікавіцца беларускім пытаннем, гэтыя заявы, яны не зрабіліся нечым надзвычайным. Пра тое, што ў Беларусі адбываецца апошнім часам, людзі ведаюць. Для тых людзей, якія, так бы мовіць, не вельмі ўключаны ў беларускую тэматыку, якія пабачылі гэтыя заявы, якія з адвакатаў, якія прачыталі тое, што кажуць людзі, якіх катавалі, гэта сапраўдны шок.
сапраўдны шок, інакш як шок, чым шок, гэта немагчыма таксама пазначыць. Трэба ж улічваць, што такія рэчы адбываюцца ў Еўропе. Беларусь — гэта еўрапейская краіна, якая знаходзіцца не на такой ужо далёкай адлегласці ад Германіі. Таму прачытаць тое, што адбывалася і як гэта адбывалася, гэта сапраўдны шок. Я размаўляў з людзьмі, якія сапраўды не ўключаны ў беларускую тэматыку, якія прачыталі гэтыя заявы і якія пыталіся ў мяне: а гэта не перабольшванне? Гэта магчыма? Гэта сапраўды адбываецца ў Еўропе? Гэта не нейкі такі прапагандысцкі фейк ці неяк у гэтым накірунку? Так бы мовіць, рэакцыя была вось такая: шок, эмоцыі, спачуванне. І зараз, можа быць, да тэмы, якая будучыня, магчыма, у гэтай заявы. Я разумею, што вы не юрыст, вы не можете з пункту гледжання юрыдычнага даць сам каментар, але, магчыма, вы што вывучалі нямецкія СМІ, можа, дзесьці былі каментары адмыслоўцаў, адвакатаў, юрыстаў, тых, хто разбіраецца ў гэтай ўсёй сітуацыі, кухні гэтай юрыдычнай. Што яны казалі? Што чакае, што далей? Заявы падалі, і што далей? Каментары былі розныя. Былі каментары аптымістычныя, што гэтая справа сапраўды можа прасунуцца, што можа быць расследаванне. Былі таксама нейтральныя каментары, так бы мовіць, вось заяву падалі, пачакаем, што будзе. А таксама былі каментары, што з гэтага нічога асабліва не адбудзецца. Так бы мовіць, гэта такі добры інфаповод, каб узгадаць пра тое, што адбываецца ў Беларусі, а што можа быць, напэўна, нічога сур'ёзнага з гэтага не атрымаецца. Таксама такія каментары былі. Тут трэба наступнае разумець. Пакуль мы маем справу толькі з заявай адвакатаў. Адвакаты падрыхтавалі гэтую заяву, гэта заява ўжо патрапіла ў федэральную пракуратуру, якая знаходзіцца ў Карлсруэ, і пракуратура будзе гэтую заяву пакуль яшчэ разглядаць і вырашыць, што зрабіць з гэтай заявай. Ці будзе сапраўды узбуджана нейкая справа, ці пачнецца ўвогуле расследаванне і гэтак далей, альбо ўвогуле нічога не пачнецца. Так думаю, трэба чакаць гэтага адказу, і гэта можа зацягнуцца. Але калі нават уявіць сабе, што нейкая справа супраць Александра Лукашэнкі таксама будзе узбуджана, тут жа трэба разумець, што гэта ўвогуле ўсе гэтыя юрыдычныя аспекты, гэта справа доўгая, яна будзе цягнуцца, і ці скончыцца яна нейкім працэсам. Гэтыя перспектывы, яны пакуль незразумелыя. Таму сапраўды, я не з'яўляюся юрыстам, але я назіраю за палітычным жыццём Германіі, бачу тое, што тут адбываецца. У мяне аптымізма, такога вялікага аптымізма наконт юрыдычнай перспектывы гэтай заявы адвакатаў няма. А палітычная перспектыва, якая можа быць? Наколькі ўсё ж такі на нямецкі, так бы мовіць, палітычны істэблішмент можа паўплываць і гэты чарговы напамін пра тое, што адбываецца ў Беларусі, і сама гэтая заява, і, магчыма, далейшае расследаванне ці яшчэ што-небудзь. Мы ж шмат чулі пра тое, што і ўсе заходнія палітыкі, дзяржаўныя дзеячы і кіраўніцтва, і нямецкая ў асаблівасці, яны карыстаюцца такой тэрмінам, ажыццяўляюць, як называецца, рэал-палітык. Маўляў, мы все разумеем, правы чалавека, але вось ёсць рэальная палітыка, ёсць свае нейкія там інтарэсы дзяржаўныя і гэтак далей, таму на нешта можна заплюшчыць вочы. Так вось, гэтая ўзгадка, як паўплывае на палітычныя перспектывы адносінаў нямецкай бундесфера да Мінска? Што тычыцца палітычнай кампаненты, то яна, зразумела, куды больш цікавая. І тут трэба улічваць, што у Германіі ў гэтым годзе павінны адбыцца парламенцкія выбары.
у верасні будуць выбары, это будуць вельмі цікавыя выбары, і паколькі гэтая беларуская тэма яна ўжо кінута, яна прысутнічала яшчэ да таго, яна цяпер прысутнічае, яна нікуды не знікне. Зразумела, беларуская тэма не будзе падчас гэтых выбараў нейкай топавай тэмай ці ключавой тэмай. Гэтага не будзе. Але гэтая тэма безумоўна будзе прысутнічаць. Гэта значыць, што палітычным партыям, які удзельнічаюць у гэтых выбарах, таксама трэба будзе вызначыцца у сваёй пазіцыі ў адносінах да рэжыма Александра Лукашэнкі. І вось тут, дарэчы, калі браць палітычны бок, то сітуацыя ў Германіі вельмі цікавая. Калі мы паглядзім вось на тыя дадзеныя сацыялагічных апытанняў, якія ёсць, дык сярод усіх партый найбольшай папулярнасцю на дадзены момант карыстаюцца нямецкія зялёныя. І ў зялёных ёсць вельмі добрыя шансы, дарэчы, я б назваў цудоўныя шансы атрымаць пераканаўчую перамогу на гэтых выбарах, ці узначаліць нямецкі ўрад, ці па меншай меры увайсці ў гэты будучы нямецкі ўрад у якасці кааліцыйнага партнёра і, магчыма, узяць на сябе Міністэрства замежных спраў Нямецчыны. Гэта значыць вырашаць знешнюю палітыку Германіі, а Германія гэта як вядома, ключавая краіна Еўразвяза. І вось, што тычыцца зялёных, то, напэўна, вы не знойдзеце ў Еўропе партыю, прынамсі ў заходняй Еўропе, якая так крытычна і адмоўна ставіцца да рэжыма Лукашэнкі як партыя зялёных. Зялёныя выступаюць за ўзмацненне санкцыяў супраць Лукашэнкі, з рэжыма Лукашэнкі. Зялёныя выступаюць за ўзмацненне ціска і гэтак далей. Так бы мовіць, пасля вераснёўскіх выбараў знешняя палітыка Германіі можа змяніцца і не на карысць Александра Лукашэнкі і яго прыхільнікаў. Дарэчы, калі узгадалі Александра Лукашэнкі, то, як кажуць, грэх не звярнуцца і не ўзгадаць яго каментар з нагоды гэтай падачы заявы ў пракуратуру Германіі нямецкімі адвакатамі. Я цытую, як ён адрэагаваў на гэтую падзею. Хай бы Великабрытанія ўжо там выступила, Америка, Францыя, яны ж у антыгітлераўскай кааліцыі былі, але не нашчадкі фашызму. Яны мяне будуць судзіць. Хто вы такія, каб мяне судзіць? Ці дайшлі гэтыя словы да нямецкага грамадства? Дайшлі. Я пра гэта скажу. Цікава, што вось у гэтым выказванні Лукашенко шмат чаго сказаў, але не выказаўся па сутнасці абвінавачанняў. Было б куды больш цікава пачуць, што ён мае сказаць па сутнасці тых абвінавачанняў, якія высунулі супраць яго нямецкія адвакаты. Так, пра рэакцыю Лукашэнкі паведамлялі, яна была ў розных сродках масавай інфармацыі у Германії, але такой асабліва узбуджэння ці пратэста не было. У Германіі ўжо дакладна ведаюць, хто такі Лукашенко, што ён кажа і як ён кажа. І рэакцыя Лукашэнкі, яна ж была цалкам прадказальная. Я, прынамсі, не сумняваўся, што рэакцыя будзе. Я, правда, чакаў, што ён упершыню адрэагуе 9 траўня падчас Дня Пабеды, узгадае нямецкіх фашыстаў і сучасных і ў мінулых. Ён зрабіў гэта раней. Што там будзе гэтая гаворка пра нямецкіх фашыстаў, гэта было ўсё чакана. Так, яны перадалі гэтая заява Лукашэнкі, яна была у прэсе, і тэнар каментароў ён быў прыкладна такі, а чаго ж вы чакалі ад гэтага дыктатара? Гэта, в прынцыпе, тыя рэчы, якія ён у адносінах да Германіі паўтарае праз пераважны час на працягу ўсіх апошніх ужо амаль 27 гадоў. Калі там адбываюцца нейкія канфлікты з Германіяй, там іх было, дарэчы, багата за перыяд кіравання Лукашэнкі, і калі яму трэба нешта пра немцаў сказаць, так заўсёды прыходзіць гэты савецка-постсавецкі аргумент з немцамі як фашыстамі. Нічога надзвычайнага, нічога такога асаблівага ён гэтай заявы не зрабіў.
Ну можа быть, але вот калі вот гэтыя словы менавіта ну там ці кшталту хто вы такія, каб мяне судзіць, гэта ну вы ж ведаеце звычайныя такія дваровыя разборкі, калі любяць там на сябе паглядзі, а ты хто такі, то сам ты яшчэ не дарос. Ну гэта зразумела, але была ж і наступная фраза, і тут вот ну выбачайце мяне, ўсё ж таки можна было пакрыўдзіцца. Я ізноўку працытую: яны яшчэ не адмазаліся перад беларусамі, намі, нашчадкамі гэтай перамогі за тое, што яны нарабілі ў сярэдзіне мінулага стагоддзя. Ну выбачайце, калі карыстацца вот гэтай тэрміналогіяй, ужо стока адмазываліся, стока зрабілі, каб адмазацца, ўсё мала? А вы ведаеце, гаспадар Зміцер, немцы ўжо даўно да такіх абвінавачанняў прызвычаіліся, бо Лукашенко не першы і не апошні, хто такія абвінавачанні высоўвае. Калі нейкія іншыя краіны маюць спрэчкі з Германіяй ці не задаволены нямецкай палітыкай, таксама такія тэндэнцыі ёсць і ў краінах еўразвяза. Ёсць палітыкі ў еўразвязе, якія Германію у фашызме абвінавачваюць і немцаў прадстаўляюць нашчадкамі фашыстаў. Гэта вельмі распаўсюджаная з'ява. Калі яшчэ недзе 20 год таму на такога кшталту заяваў у Германіі рэагавалі досыць так актыўна, пратэставалі, разводзілі рукамі і казалі: ну як жа так, чаму гэта несправядліва, гэта несправядлівыя заявы і гэтак далей. Дык сёння да гэтага ставяцца досыць спакойна, асабліва калі падобныя заявы сыходзяць ад палітыкаў кшталту Александра Лукашэнкі. Дарэчы, вось гэта яго апошняя заява, яна дала нямецкім СМІ, так бы мовіць, нагоду прыгадаць знакамітыя выказванні Лукашэнкі ў адносінах да былога міністра замежных спраў Нямецчыны Гіда Вестэрвеля. Уся гэтая гісторыя з хамскімі выпадкамі, з хамскімі заявамі наконт сексуальнай арыентацыі Вестэрвеля, што лепш быць, калі не памыляюся, цытата была прыкладна такая, што лепш быць дыктатарам, чым голубым. Калі я не памыляюся, Лукашенко сказаў менавіта так. Гэта яшчэ раз прыгадалі, ну і сказалі: ну так, 10 гадоў таму ён казаў гэта, сёння ён кажа гэта. Гэты чалавек не змяняецца. Калі мы з вами абмяркоўвалі, пра што будзем гаварыць у эфіры, вы яшчэ нагадалі такую тэму, як хваля антынямецкай прапаганды ці выказванняў у беларускіх дзяржаўных СМІ. Па шчырасці, я-то не асабліва заўважыў, бо карыстаюся парадай прафесара Преабражэнскага не чытаць дзяржаўных газет, ну так перафразуючы троху. Але вы па прафесіі вымушаны гэта рабіць, адсочваеце і што пішуць у СМІ, і што пішуць каментатары ў розных там сацыяльных сетках. У чым выявілася гэтая антынямецкая хваля? Ну, антынямецкая, такая пэўная антынямецкая хваля, яна ж назіраецца заўсёды перад святам 9 траўня. Гэтым разам, паколькі гэта было асаблівае свята, якое вельмі актыўна выкарыстоўвалася у прапагандзе, то, па-першае, падкрэслівались нямецкія злачынствы, якія немцы зрабілі ў часы вайны, і праводзілася вось гэта лінія на тое, што фактычна сказаў і сам Лукашенко, што часы ідуць, а немцы не змяняюцца. Немцы там падчас Другой сусветнай вайны спрабавалі усталяваць сваё панаванне на беларускіх тэрыторыях і займаліся знішчэннем мясцовага насельніцтва. А сёння яны працягваюць гэтую ж палітыку у іншым накірунку. Так што вось гэты знак роўнасці, галоўная такая магістаральная лінія, якая праходзіць у антынямецкай прапагандзе, гэта спроба паставіць знак роўнасці паміж гітлераўскай Германіяй і сучаснай дэмакратычнай Германіяй. Дарэчы, яшчэ да таго, як Лукашенко зрабіў свае заявы, першая рэакцыя, якую я пабачыў на зварот нямецкіх адвакатаў, гэта была рэакцыя сумна вядомага тэлеграм-канала «Жоўтыя слівы», які, як ужо
фактычна афіцыйна вядома, робіцца прэс-службай Лукашэнкі ці людзьмі блізкімі да прэс-службы Лукашэнкі. І вось там была гэтая рэакцыя. Фашысты, яны былі фашыстамі тады, а сёння гэтыя фашысты абвінавачваюць нашага прэзідэнта ў нейкіх злачынствах, якія ён, зразумела, не рабіў. Так што гэта будзе толькі ўзмацняцца. Беларускія ўлады робяць стаўку на другую сусветную вайну. Яны актыўна займаюцца тэмай нямецкіх нацысцкіх злачынстваў. І вось гэтая спроба правесці, так бы мовіць, паралелі паміж гітлераўскай Германіяй і сучаснай Германіяй, яна будзе прысутнічаць. Яна будзе вельмі моцна, мяркую, нават будзе прысутнічаць. Такім чынам я магу зрабіць выснову з вашых словаў, што асабліва такой не ўзбудзілася з гэтай нагоды неяк там нямецкае грамадства стаўленне такое ж, як да словаў Лукашэнкі. Ну а што ад іх яшчэ можна чакаць? Прыклады так, наколькі я бачу на захадзе вось ужо ў гэтым разам пасля жнівеньскіх падзеяў, калі прасачыць увесь перыяд кіравання Александра Лукашэнкі, усё тое, што адбывалася пасля выбараў 6-10 года, тое, што адбывалася ў 15 годзе, это прыкладна выглядала так. Лукашенко фальсіфікуе выбары, потым пратэсты брутальна разганяюцца, і пасля гэтага ідзе нейкая пэўная мяккая хваля адлігі, а потым ізноў ідуць новыя выбары, новыя пратэсты, новы гвалт і гэтак далей. Кожны раз, калі на захадзе бачылі нейкія пэўныя моманты адлігі, кожны раз на захадзе былі надзеі на тое, што гэты беларускі рэжым, ён яшчэ можа змяніцца. Гэтыя надзеі былі ў 2010 годзе, гэтыя надзеі былі асабліва пасля выбараў 15 года і ў кантэксце украінскіх падзеяў і таго, што адбывалася ў Беларусі з 15 недзе па 20 год, калі рэпрэсіі не былі такімі жорсткімі, як яны былі да гэтага, а потым адбыўся жнівень. І ўся Еўропа пабачыла, што рабіў гэты рэжым. І ўжо пасля гэтага апошнія пытанні датычна Лукашэнкі і магчымасці нейкіх зменаў з боку Лукашэнкі, гэтых пытанняў у Еўропе больш няма. Еўрапейцам, еўрапейскім элітам, еўрапейскім урадам з Лукашэнкам усё зразумела. Гэта зразумела ў Вільні, гэта зразумела ў Варшаве, але цяпер гэта зразумела ўжо і ў Берліне і ў Парыжы. Яны дакладна разумеюць, што гэты чалавек не зменіцца, і палітыка гэтага чалавека застаецца той, якая яна, пэўна, ёсць на сённяшні дзень, і што гэтаму чалавеку верыць больш нельга. Таму Лукашэнку ніхто больш не верыць, і Лукашэнку ніхто больш сур'ёзна не ўспрымае. Так бы мовіць, мне падаецца, маё ўласнае ўражанне, еўрапейскія ўрады лічаць, што Лукашенко ўжо, так бы мовіць, адной нагой знаходзіцца ў мінулым. І ў будучыні у гэтага рэжыма няма, таму няма вялікага сэнса нешта там рабіць яшчэ з гэтым рэжымам, спрабаваць нейкім чынам на гэты рэжым паўплываць. Ну, я разумею такую рэакцыю з боку грамадства нямецкага, з боку, магчыма, нават палітыкаў, ну і гэтак далей, экспертаў, але дыпламаты. Вось амбасадар Германіі у Беларусі, ён жа мусіў нейкім чынам адрэагаваць і на такія заявы Лукашэнкі, і на такія вот выказванні у дзяржаўных СМІ, можа быць, нават не столькі амбасадар, хотя і ён таксама, але МЗС Нямецчыны. Ну, афіцыйная пазіцыя Германіі ж у тым, што Лукашенко не лічыцца легітымным кіраўніком Беларусі. Гэта першае. І таму ніякіх такіх асабістых кантактаў, наколькі я разумею, з ім ужо няма. А калі ты не лічыш гэтага кіраўніка легітымным, то і не мае асаблівага сэнса выказвацца на яго конт. А мне падаецца, што еўрапейская лінія прыкладна такая. Мы не будзем улічваць тое, што Лукашенко там распавядае, то, што ён гаворыць, мы не будзем іграць у яго гульню. Ну, ён кажа і кажа, ну і все, хай кажа далей, а мы гэта каментаваць не будзем, бо каментаваць там нешта не мае ніякага сэнсу.
І они лічаць гэтыя заявы Лукашэнкі, мне падаецца, прапагандысцкімі і бессэнсоўнымі. Я закрану яшчэ одну тэму да вас, вот як да гісторыка, ўсё ж таки гэтае пытанне мы з вами неяк абмяркоўвалі, але апошнім часам гэтая тэма того, что под бел-чырвона-белым сцягам прыспешнікі, там калабарацыянысты, здраднікі і памагатыя нямецкіх захопнікаў знішчалі беларусаў, і зноўку вот просто на новую прыступку яшчэ ўзышло, большую шырыню набыло. Вы як гісторык, з гэтай нагоды вы што можаце адказаць? Тут, праўда, ніякіх такіх доказаў, ну, правда, по дзяржаўнай прапагандзе доказы і не патрэбны, але архіўных доказаў таго, што пад бел-чырвона-белым сцягам былі нейкія злачынствы і там гэтых вот нацысцкіх прыспешнікаў з беларускімі прозвішчамі нема. А вы што ведаеце? Ну, мы маем справу з прапагандысцкай інструменталізацыяй гісторыі, як вы казалі. Прапагандыстаў, дзяржаўны бок увогуле гісторыя асабліва не цікавіць. Іх цікавіць толькі тая версія гісторыі, якая ім падабаецца. Я в гэтай сувязі хацеў бы звярнуць яшчэ на адзін цікавы момант у прамове Лукашэнкі 9 траўня. Ён, калі адышоў ад паперкі сваёй, ён пачаў зноў тэму беларускай калабарацыі, беларускіх памагатых немцаў і падкрэсліў адну вельмі цікавую акалічнасць, што вось тыя людзі, якія былі на нямецкім баку, якія супрацоўнічалі з немцамі, яны ў сваіх злачынствах былі яшчэ куды больш горшымі, ну я не памятаю, якая там была дакладна фармулёўка, альбо куды больш горшымі, але горшымі за немцаў. І гэта, ну, цікава, бо гэта паказвае, чаго, які гістарычны наратыў у дадзены момант запатрабаваны. Улада шукае усялякія доказы удзела беларусаў у злачынствах. І іх цікавіць не толькі удзел нейкіх беларускіх фармаванняў, нейкіх асобаў беларускага паходжання, але цікавіць менавіта злачынствы, якія здзяйсняліся пад бел-чырвона-белым сцягам. Калі бел-чырвона-белы сцяг у гэтым кантэксце не знаходзіцца, ну, гэта прыдумляецца. Гэта інструменталізацыя, гэта что тут можна сказаць? Вельмі такое цікавае назіранне я б зрабіў. Калі у дыктатуры няма будучыні, акрэсленай будучыні, па ўсім паводзінам Лукашэнкі і яго атачэння, і яго прапагандыстаў, дарэчы, таксама, бачна, што будучыні ў гэтых людзей няма. І яны, некаторыя разумныя людзі, якія там прысутнічаюць, яны гэта разумеюць, што будучыні няма. Так вось, калі будучыні няма, асабліва пачынаюць цікавіцца мінулым. Калі вось прасачыць заявы Лукашэнкі, Лукашенко ўсё больш і больш звяртаецца да мінулага. Ён звяртаецца да другой сусветнай вайны, ён звяртаецца, распавядае пра лёс іншых дыктатараў і гэтак далей. Гэта такая фіксацыя на мінулым. А мне падаецца, што беларускае грамадства чакае ўсё ж такі разважанняў пра сучаснасць і пра будучыню, але не пра мінулае. Дарэчы, пра тое, як можна штучна стварыць нейкае мінулае. Тут ужо у нас апошнім часам такіх, ну, на ўзроўні анекдота, канешне, але можна чакаць усяго. Кажуць пра тое, што дадзена заданне і хутка на папялішчы адной са спаленых вёсак падчас вайны знойдуць бел-чырвона-белы сцяг. Магчыма, яго так штучна састараць, так бы мовіць. Я не выключаю, што такое можа быць. Наколькі вось вы не выключаеце гэта, але мне больш цікавіць іншы, можа быць, аспект. Вот ёсць ж нейкая сусветная гістарычная супольнасць гісторыкаў, неправільна выказаўся. От калі будзе такі факт фальсіфікацыі гісторыі, ну от гісторыкі ж павінны неяк адрэагаваць.
Ну я пачну з першай часткі пытання. Я таксама чытаў бачыў інфармацыю про вось такі план, які магчыма існуе. Ну уявіць сябе такі план магчыма, але мне падаецца, шчыра кажучы, для рэжыма Лукашэнкі ў сённяшнім стане гэта ўжо вельмі складаная і вельмі элегантная камбінацыя, бо гэты рэжым ён працуе куды больш тапорна. Таму уявіць сябе, што яны нешта такое зробяць, ну магчыма яны такія фантазіі і маюць, але цяпер пасля таго як гэта ўсё было агучана, зрабіць гэта будзе ўсё ж таки цяжкавата. Што тычыцца гісторыкаў, зразумела, гісторыкі і ў Беларусі і за межамі Беларусі уважліва назіраюцца ўсёй той інструменталізацыі, прапагандысцкай інструменталізацыі гісторыі, якая адбываецца. Ёсць адпаведныя рэакцыі з боку калегаў, якія друкуюць артыкулы і паказваюць, што робіцца на самой справе ў Беларусі, да якіх фальсіфікацыяў, да якіх маніпуляцый прыбягае рэжым. Гэта ўсё адбываецца. Гэта бачыць, разумела, і калегі ў Беларусі. Але калегі ў Беларусі знаходзяцца ў незайздросным становішчы. Бо сёння, калі нейкі гісторык будзе рабіць заявы з асуджэннем гэтай палітыкі, гэты чалавек будзе рызыкаваць не толькі сваім працоўным месцам, гэты чалавек таксама будзе рызыкаваць і свабодай. Таму мне падаецца, вось якраз такі мы, гісторыкі, якія займаюцца беларускім пытаннем, якія займаюцца гісторыяй Беларусі і знаходзяцца за мяжой Беларусі, гэта цяпер наш абавязак. Перш за ўсё наш абавязак казаць праўду пра тое, што адбылося, і даваць адказы на тыя фейкі, якія канструкцыі якіх займаюцца сённяшнія беларускія ўлады. Зразумела, гэты новы погляд на гісторыю, ён на гісторыю вайны, перш за ўсё, які выпрацоўвае дзяржаўны бок. Ну, па-першае, ён ужо асабліва такі не новы, ён вельмі савецкі, такі зусім не савецкі, там толькі некаторыя словы былі зменены. Геноцид замест геноциду савецкага народу, яны кажуць, напрыклад, сёння пра геноцид беларускага народу. Вось, гэта такі прыстасаваны наратыў, які яны распаўсюджваюць. Ну, гісторыя супольнасці гісторыкаў ўсё зразумела. Гэта сур'ёзна, гэта ніхто не ўспрымае. Гэта прапаганда, гэта не гісторыя. Дарэчы, ну, на заканчэнне да вас все ж таки як да чалавека, які вывучае гэтую прапаганду, сочыць за яе наратывамі. Мы ж ведаем, як это ўсё працуе, ведаеце, калі нейкую фальшыўку, фейк-ньюс, як кажуць, прачытае, ну, умоўна кажучы, 400 000 чалавек, то абвяржэнне і праўду прачытае добра, калі 4000 чалавек. Так вось, ці ёсць сродак, каб супрацьстаяць гэтай прапагандзе? Ну, зразумела, гэта адзін з сродак, гэта таксама магчымасць распаўсюджваць сапраўдныя гістарычныя веды па розным каналам. Але што мне падаецца цікавым, вось гэтая дзяржаўная прапаганда, усе гэтыя міфы, якія яны ствараюць, у гэтых міфаў, з майго пункту гледжання, няма аніводнага шанса, таму што яны сыходзяць менавіта ад сучаснай беларускай улады. І тое, што кажа Лукашенко, значнай колькасцю беларускага грамадства просто не ўспрымаецца. Калі Лукашенко там прасоўвае нейкую канцэпцыю гісторыі, то значная колькасць людзей увогуле не будзе разглядаць гэтую канцэпцыю, бо яна сыходзіць ад Лукашэнкі. Яны не ўспрымаюць тое, што сыходзіць ад Лукашэнкі. Так што гэтая прапаганда, яна не будзе эфектыўнай, бо эфект гэтай прапаганды будзе адпавядаць таму стаўленню людзей да Лукашэнкі. А значная колькасць, магчыма, пераважная колькасць насельніцтва Беларусі ставіцца да Лукашэнкі і ўсяго таго, што сыходзіць ад Лукашэнкі і яго атачэння, вельмі адмоўна. Гэта яшчэ вельмі
корректно імкнуся казаць адмоўна. Ну, мы люди корректные. Дзякуй вялікі. Ну, вось такое стаўленне да таго, што гучыць, што пішуць у Беларусі пра Германію і такія перспектывы, ну, не перспектывы, а як успрынялі ў Германіі заяву 4 адвакатаў ад імя 10 беларусаў з абвінавачваннямі у бок Лукашэнкі. Мы гаварылі сёння з маім госцем, гісторыкам, навуковым супрацоўнікам еўрапейскай этналогіі Берлінскага універсітэта імя Гумбольта, доктарам Александром Фрыдманам. Дзякуй вялікі, спадар Александр. Дзякуй.